Теперь вот эта штука сюда ложится. Ну, а дальше все это разбирается очень просто. Надо найти причину, почему оно болтается. Прычыну паломкі Аркадзь Пятровіч Сівуда абавязкова знойдзе. За 56 гадоў працы на брэсцкім тэлебачанні ніхто з яго калег у гэтым не ўсамніўся. Такой человек, как Аркадий Петрович, он очень нужен для студии. Он помогает в данный момент в ремонте техники и делает эксклюзивные вещи, которые невозможно приобрести где-то. Он делает собственными руками. Как я всегда выражаюсь, когда Аркадий Петрович делал, это лучше, чем заводское. Наверное, это его девиз и кредо жизненное. И он может починить все. И к нему обращаются и из Минска, и из Бреста, и из Москвы приезжали, чтобы он только у нас мог починить. Незаменимый человек на студии, и я не представляю студию без него. Ён на самой справе незаменны. І сёння, калі, здавалася б, лічбавыя тэхналогіі сталі дамінантай у тэлевізійнай вытворчасці, наш Аркадзь Пятровіч заўсёды пры справе у свае 90 гадоў. Уся тэхніка, механіка, оптыка брэсцкай студыі тэлебачання і радыё праходзіла праз рукі Аркадзя Пятровіча. Яшчэ б, бо працуе на брэсцкім тэлебачанні больш за паўстагоддзя. У працоўнай кніжцы 1 сакавіка 1964 значыцца як першы дзень працы на пасадзе загадчыка фільматэкі. Вось такая не зусім сур'ёзная дата стала пачаткам сур'ёзнага працоўнага шляху. Мне очень хотелось, когда в Бресте начало строиться, так сказать, возникать телевидение, я очень хотел попасть сюда. Когда построили здесь вышку, мне так тянуло, я рядышком работал здесь, что попасть на телевидение, что это что-то новое, что-то такое непонятное и так далее. И я попал на телевидение. Загадчык фільматэкі, інжынер перасоўнай тэлевізійнай станцыі, старшы інжынер на ўчастку тэлекінавытворчасці — этапы яго працоўнага шляху. Але дзе б ні быў, усе ведалі: у руках Аркадзя Сівуды любы кавалак металу здольны ператварыцца ў прыдатную для працы дэталь. Кажа, калі ўзяўся, трэба давесці да канца. А яшчэ, дзякуючы Аркадзю Пятровічу, старыя кінаматэрыялы атрымалі другое жыццё. З адноўленага ім кінапраектара іх перавялі на лічбавыя носьбіты, каб папоўніць архіў. Вообще Аркадий Петрович – это легенда нашего коллектива, легенда телевидения Бреста. Уникальный человек, просто уникальный. Человек, у которого нет плохих людей. Человек, у которого нет плохих дел. Все хороши, позитив полный. Наверное, вот это и есть секрет его долголетия. Жизненного и творческого. Это просто замечательно. Мы счастливы, что он в нашем коллективе. Мы очень рады. Усё жыццё займаецца тым, што па душы, кажа Аркадзь Пятровіч. Понимаешь, душа радуется, что я могу что сделать. Вот так. Пока, понимаете, руки, как люди говорят, не дрожат, и голова на месте, глаза видят, я могу пока еще здесь, как вам сказать, оказывать посильную помощь. Калектыў тэлерадыёкампаніі «Брэст» жадае вам, Аркадзь Пятровіч, паменш жыццёвых безладзіц, хай знаходзіцца з вамі душэўны спакой і дабрабыт. Я хочу пожелать Аркадию Петровичу только одного – здоровья, здоровья и еще раз здоровья. И чтобы все дальнейшие годы, Аркадий Петрович, живите долго, только с нашим коллективом. Напэўна, гэта праўда. Пазітыў у думках і ў дачыненні да людзей перамагае гады, бо 90 па пашпарце — лічба адносная. Яна будзе дадавацца з кожным годам, але будзьце, як заўсёды, маладыя душой, Аркадзь Пятровіч. Крепкий.